Полацкае княства было магутным, а побач былі смаленскае і тураўскае. Тураўскае княства праславіў Кірыла, які маладым хлапцом папрасіў замураваць сябе ў келлі і там чытаў, пісаў, прымаючы вельмі сціплую ежу, хоць паходзіў са знаці. Потым яго прызначылі епіскапам за яскравыя, таленавітыя творы і прамовы, якія зваліся словы. Пасля смерці Кірыла Тураўскі стаў святым. Тым часам ішло 13-е стагоддзе. Нашыя землі квітнелі і прыцягвалі заваёўнікаў, немцаў-крыжакоў з захаду, татара-манголаў з усходу. Каб бараніцца, беларускія княствы пачалі аб'ядноўваць сілы, далучыліся і балты. Дзяржава назвалася Вялікім княствам літоўскім. Зямля, якая тады называлася Літвой, ляжала на землях сучаснай Беларусі, не блытайце з сучаснай Літвой. Першай сталіцай ВКЛ стаў Наваградак. Чым знакамітая ВКЛ? Гэта дзяржава, якая ўтварылася не ў выніку войнаў, а праз яднанне. Шляхта грала ў ёй моцную ролю і нават абірала каралёў. Шляхту складалі ваенныя. Утварэнне ВКЛ з цэнтрам у Наваградку адносіцца да 1240-х гадоў, калі па запрашэнні шляхты стаў княжыць Міндоўг, заснавальнік і першы князь Вялікага княства літоўскага, каранаваны ў Наваградку ў 1252 годзе. Герб пагоня, адзін з самых старых у Еўропе, узнік каля 1250-га, падчас каранацыі Міндоўга. У Наваградку дагэтуль захаваўся курган, у якім па паданнях пахаваны першы князь ВКЛ Міндоўг. Захаваліся і руіны замку. Вялікія князі вырашалі міжнародныя справы. Разам яны баранілі нашыя землі ад манголаў і паўстала назва Белая Русь, зямля, свабодная ад мангольскага нашэсця. Князь Гедымін, вялікі князь літоўскі з 1316 па 1341 год, правіў 25 год і перанес сталіцу з Навагрудку ў Вільню, куды запрасіў усіх рамеснікаў Еўропы. Да княства далучыліся Полацк, Віцебск, Менск, Тураў, Пінск. Гедымін пражыў 84 гады, меў 7 сыноў і 7 дачок. Ён бацька Альгерда і Кейстута. Дачка Гедыміна Алдона стала жонкай польскага караля Казіміра. Вільня заставалася сталіцай Вялікага княства у 14-15 стагоддзях. Мураваныя замкі ў княстве пачалі будавацца яшчэ пры Міндоўгу у 13 стагоддзі. Падчас панавання сыноў Міндоўга Альгерда і Кейстута княства падзялілася на Віленскую Альгерд і Трокскую Кейстут паловы. Аднак абодва князі баранілі землі ВКЛ, Кейстут ад Тэўтонскага ордэну, Альгерд на ўсходніх землях ад Арды. Вітаўт, сын Кейстута, і Ягайла, сын Альгерда, сімвалічна атаясамлівалі Беларусь і Польшчу. Ягайла ажаніўся з польскай каралеўнай Ядвігай, умовай было далучэнне ВКЛ да Польшчы. А Вітаўт імкнуўся да незалежнасці княства і праславіўся ваеннымі подзвігамі. Яго нават называлі «Гром вайны». Быў адным з найбольш вядомых князёў ВКЛ, яшчэ пры жыцці празваны Вялікім. Вітаўт хацеў узмацніць ВКЛ, вянцом чаго стала вялікая перамога ў Грунвальдскай бітве, разам з Ягайлам і войскам польскім. Нямецкія рыцары
былі там разбітыя, а да вялікага княства далучылася Жамойць, цяпер Літва. Вялікае княства літоўскае дасягнула найбольшай магутнасці і памераў. Ад Пскова да Чорнага мора і ад Курска да Галіцыі. Беларуская мова заставалася дзяржаўнай, а галоўныя пасады былі ў мясцовых беларускіх баяр. Вітаўта Вялікага шануюць і цяпер. Яго імя носіць універсітэт у Коўне. Помнікі князю стаяць у Коўне, Вільні, Троках, а таксама ў Гародні з цэльнага дуба. Скульптура Вітаўта дапаўняе кампазіцыю помніка Грунвальд у Кракаве і частку помніка да 900-годдзя Брэста. Будзем помніць вялікага князя Вітаўта і мы.